Трыялет ад французскага трыо трое, адна з цвёрдых формаў лірычнай паэзіі. Упершыню з'явілася ў Францыі ў 15 стагоддзі. У беларускую паэзію трыялет увёў Максім Богданович. Беларускія сучасныя паэты таксама звяртаюцца да формы трыялета. Калі душа спакою просіць, ты ёй суцішыцца дазволь. Яшчэ наперадзе ўся восень, яшчэ шумліва сінемоль. У вальсе Штрауса пульсуе, і Штраус — вальсавы кароль, над светом сонечна вальсуе. Павер, под музыку душа по-веснавому закрасуе, і ліне золата з каўша, адкрые тайны і цямніцы. Ты толькі ёй дазволь спярша у гаючай